У ім'я Айца і Сина, і Духа Святого. Амен. Праз заступництва святого Крыштафа, опікуна водителів, стережи мене, Пане, ад усяляких няшчасцяў душы і цела, каб я бяспечна мог дасягнуць мэты свайго падарожжа. Боже, дай мне упэўненую руку і зоркае вока, каб я нікому не прычыніў шкоды ў дарозе. Даўца жыцця, не дазволь, каб я стаў прычыною смерці або прычыною калецтва тых, каму ты даў жыццё. Захавай, Пане, ад няшчасных выпадкаў тых, хто падарожнічае са мною. Навучы мяне карыстацца аўтамабілем для добра маіх бліжніх. І стрымай спакусу празмернай хуткасці. Учыні, каб хараство свету створанага табою і радасць твоей ласкі заўсёды спадарожнічалі мне. Амен. 10 запавязяў кіроўцы. Не забівай. Няхай дарога будзе для цябе тым, што аб'ядноўвае людзей, а не смяротнай небяспекай. Няхай ветлівасць, карэктнасць і асцярожнасць дапамогуць табе выйсці з непрадбачаных сітуацый. Выказвай міласэрнасць і ў выпадку патрэбы дапамагай бліжняму, асабліва калі ён з'яўляецца ахвярай дарожна-транспартнага здарэння. Хай аўтамабіль не будзе для цябе праявай улады, панавання і нягодай для граху. З любоўю пераконвай маладых і не толькі маладых кіроўцаў не сядаць за руль, калі яны не ў стане кіраваць аўтамабіль. Аказвай падтрымку сем'ям ахвяраў дарожна-транспартных здарэнняў. Дапамажы ахвяры і вінаватаму ў аварыі. Сустрэцца ў адпаведны момант, каб яны маглі перажыць вызваленчы досвед прабачэння. На дарозе аберагай слабейшых. Адчувай сваю адказнасць за іншых. У ім'я Айца і Сина, і Духа Святого. Амен.